Гісторыкі кажуць, што гэта быў вельмі складаны час. У Петербурзе недавно здзейснілася лютаўская рэвалюцыя, цара больш няма, але і якім будзе далейшы лёс краіны, таксама ніхто дакладна не ведае. Менавіта ў гэтыя дні ў Гомелі выйшаў першы нумар газеты «Известия рабочых і салдацкіх депутатаў», і менавіта з гэтага выдання вядзе адлік сучасная гомельская праўда. Вядома, што першая рэдакцыя «Известий» знаходзілася на вуліцы Баярскай у доме Лурье на другім паверсе. Сёння гэта вуліца Баумана, а вось дзе канкрэтна стаяў той самы дом Лурье, сказаць ужо цяжка. У адным з першых нумароў у сакавіку 17-га гомельскае «Известия» пісалі: «Рэвалюцыя здзейснена, але справа рэвалюцыі яшчэ не завершана. Неабходна арганізоўвацца для яе абароны, таму што старыя сілы не пакідаюць спроб вярнуць сваё страчанае становішча. Час дыктаваў свае тэмы. Праз 99 гадоў яны ўжо зусім іншыя. Апрача матэрыялаў, прысвечаных амаль што юбілейнай даце, артыкулы аб праблемах будаўнічай галіны, развіцці сельскай гаспадаркі і функцыянаванні школы будучыні. Апрача таго, у рамках святкавання газета прэзентуе падрыхтаваны журналістамі фотоальбом «Гомельшчына унікальная». На працягу некалькіх гадоў яны рыхтавалі цікавыя і малавядомыя для чытачоў матэрыялы па гісторыі рэгіёна. Цяпер самае цікавае вырашылі абагульніць у адным выданні, чым яшчэ раз пацвердзілі: гомельская вобласць сапраўды унікальная сваёй гісторыяй, прыродай і людзьмі. Очень долго мы искали уникальные эти снимки, потом обрабатывали, потому что каждый снимок, у нас стояла задача сделать каждый снимок как открытка, он должен был быть как открытка. Какое-то время заняло перевод текста на английский язык, потому что издание у нас на трех языках, на белорусском, русском и английском языке. Сёння «Гомельская правда» — гэта своеасаблівы холдинг. Апрача падрыхтоўкі непасрэднай газеты, журналісты займаюцца выдавецкай дзейнасцю. У складзе рэдакцыі працуе асобны выдавецкі дом. Менавіта тут падрыхтаваныя альбомы, прысвечаныя юбілеям Гомельскай губерніі і Гомельскай вобласці, а таксама асобным гарадам, рэгіёнам. У гэтым годзе ў эфір павінна выйсці ўласнае радыё плюс інтэрнэт-партал, на які, вельмі верагодна, хутка пачне працаваць спецыяльная тэлегрупа. Я думаю, што ў нас з'явіцца і такая тэлегрупа, которые будут снимать сюжеты, но это так, как планы на будущее. Мы должны зарабатывать и самообеспеченными быть. То, что и есть сегодня. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».